Вітаю, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. У студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння абмяркоўваем некалькі важных сігналаў для беларускай палітыкі. Віктор Бабарыка выступіў у Еўрапарламенце і прэзентаваў новую партыю «Разам», агучыўшы свае прыярытэты і бачанне будучыні Беларусі. Тым часам у Блізкім Усходзе новы віток напружання, Іран пад ударамі, і гэта, магчыма, таксама важны сігнал для іншых аўтарытарных рэжымаў, у тым ліку для Мінска. Пра ўсё гэта сёння размаўляем з палітычным аглядальнікам, з палітычным аналітыкам інфармагенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім. Вітаю вас, спадар Александр. Добрый дзень. Як заўсёды, заклікаю вас быць актыўнымі, пакідайце каментары і пытанні пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечнымі, і дапамагайце нам рабіць нашы эфіры яшчэ больш цікавымі. Ну і пачнем з апошняй навіны. Як я ўжо сказала, 4 сакавіка Віктор Бабарыка ў Еўрапарламенце прадставіў партыю «Разам» і назваў 3 галоўныя задачы: вызваленне палітвязняў, спыненне новых рэпрэсій і перакананне Еўропы, што Беларусь – гэта частка еўрапейскай бяспекі. Спадар Александр, як вы ацэньваеце гэтае выступленне? Гэта хутчэй нейкі сімвалічны жэст, ці гэта спроба задаць новую палітычную такую дынаміку, рамку для беларускай дэмакратычнай супольнасці? Па-першае, гэта, канешне, сімвалічны жэст. Бабарыка ўсё болей упэўнена паказвае, што ён вяртаецца ў палітыку. Спачатку былі допісы ў Фейсбуку ягоныя, ён гэта рабіў загаворкамі, маўляў, не падумайце, што гэта нейкі палітычны маніфест, хоць адчувалася, што гэта тэзы палітычныя і гэта такое прамацванне глебы, так бы мовіць. Ну, а цяпер гэта ўжо публічны выступ, гэта анонс, што ён будзе займацца развіццём свайго гэтага вось праекта партыі «Разам». Ну, тое, што я прачытаў, гэта толькі кароткія тэзы, пакуль што цяжкавата меркаваць, якая будзе праграма гэтай партыі, якія тактычныя крокі будуць, таму што толькі 3 пункты пазначыў Віктор Бабарыка. Ну, на пачатку я яшчэ вось пра што хацеў бы сказаць, магчыма, не ўсе нашы гледачы і слухачы ў курсе, што гэта, так бы мовіць, кансерва. Я маю на ўвазе гэты праект партыі «Разам», ён з 20-го года ідзе. Тады ужо пасля арышту Бабарыкі ягоныя паплечнікі апублікавалі відэа з заклікам стварыць такую вось партыю. І на той момант гэта быў крок запознены, таму што, відаць, гэта рыхтавалася тады, калі яшчэ былі спадзевы наіўныя, як мы разумеем цяпер, спадзевы на тое, што мірна пройдзе гэта кампанія, і Бабарыка, відаць, ягоныя паплечнікі разлічвалі, што перамогу цяжка будзе атрымаць пры такім выбаркамі, пры такім падліку галасоў, але нейкая папулярнасць ужо будзе набытая, і такім чынам гэтая партыя убудуецца ў палітычны ландшафт беларускі, паўдзельнічае, можа, у парламенцкіх выбарах, нейкую там фракцыю сваю створыць і гэтак далей. На сёння зразумела, што ўсё гэта былі планы такія ідэалістычныя, і таму што Лукашенко жорстка разграміў пратэсты і зачысціў палітычную прастору ўсю. Мы ведаем, што засталіся толькі 4 праўладныя, 4 звышлаяльныя партыі. Таму у тым выглядзе, як гэта задумвалася ў 20-м годзе, гэты праект сёння не выглядае жыццяздольным. Можа, ў нейкай там светлай перспектыве, ў новай Беларусі, але да яе яшчэ тэпаць. Таму незразумела, як будзе працаваць з электаратам у Беларусі, з грамадзянамі, якія ўнутры краіны, вось гэта партыя. Таму што рэпрэсіі працягваюцца. Канешне, у краіне даволі шмат людзей, якія хочуць перамен. І ў 20-м годзе Бабарыка працаваў найперш на тыя пласты насельніцтва, якія раней не надта цікавіліся палітыкай. Некаторыя са старой апазіцыі так з'едліва іх называлі ружовымі поні.
Але пытанне, ці засталіся на сёння тыя ружовыя поні, таму што многія з іх патрапілі ў турму, яны дорага заплацілі за гэты вось свой наіўны палітычны парыў. І натуральна, што іх свядомасць уже змянілася, ілюзіі наконт сутнасці гэтага рэжыму і магчымасцяў неяк палюбоўна, так бы мовіць, з ім дамовіцца пра транзіт улады, наўрад ці такія ілюзіі ўжо ў каго засталіся. Магчыма, Бабарыка таксама разлічвае на пэўны слой номенклатуры, таму што вось гэты цяперашні кіраўнік, які пастаянна пагражае там кайданкамі, пагражае турмой за падзеж жывёлы, за іншыя ўсялякія грахі, ён ужо многім надакучывае, многія ў душы думаюць, ну калі ўжо нарэшце. Вось, таму і яны хочуць перамен, хочуць нейкага транзіту ўлады, але ж яны ўсе запалоханыя, і ўявіць сабе, што сёння можна нейкі сепаратны дыялог весці там з людзьмі з атачэння Лукашэнкі, з нейкай мясцовай номенклатурай, но гэта нереальна. Там усё прасвечваецца як рэнтгенам гэтымі спецслужбамі лукашэнкавымі, і ніхто не рыпнецца ў гэтым плане. Таму пытанне, з кім будзе працаваць Бабарыка і ягоныя паплечнікі. Ну, самі гэтыя меседжы ягоныя, яны відавочны. І выступ быў у Еўрапарламенце, і меседжы скіраваны найперш на заходніх актараў. Вось, дарэчы, спадар Александра, я толькі трошкі вас пераб'ю, выбачайце, калі ласка. Бабарыка кажа, што адна з галоўных задач пераканаць Еўропу, што Беларусь гэта не рэжым. Ну, мне здаецца, што ўсе гэтыя гады, усе нашыя дэмакратычныя палітыкі вось гэта, ў прынцыпе, робяць, так, і рабілі. Як вы лічыце, ці сапраўды ў Еўропе ўсё яшчэ ёсць праблема з гэтым разуменнем? Тут сапраўды вось тыя тэзы, якія пракламаваў Бабарыка, яны фактычна супадаюць з тым, што кажа Ціхановская, яе каманда, Павел Латушка і ўсе іншыя. Ніхто ж не супраць вызвалення палітвязняў, усе кажуць пра тое, што трэба праводзіць рысу, бачыць розніцу паміж рэжымам і беларускім народам. Бабарыка спрабуе педаляваць яшчэ нотку бяспекі, таму што гэта балючая тэма для Еўропы, і, маўляў, трэба плацдарму небяспекі ў плацдарм бяспекі, я сваімі словамі пераказваю, ператварыць Беларусь. Але зноў жа, як гэта рэальна можна зрабіць, калі Лукашенко па вушы ўлез у гэты саўдзел у агрэсіі, што ён пасля 20-го года, кінуўшыся ў ножкі Пуціну, здаў вялікія кавалкі суверэнітэту, і сёння хоць яму не вельмі там утульна ў гэтым адным акопе з Пуціным, але як вырвацца з гэтай каляіны? Вось гэта вялікае пытанне. Пакуль што нейкіх тактычных крокаў, нейкага інструментарыю Бабарыка не прапаноўвае. І проста паўтараць тыя ж тэзы, якія паўтарае Ціхановская, ну тады незразумела, на што ты сваю партыю ствараеш. У мяне канкрэтнае пытанне, спадар Александра. Ці сапраўды ў Еўропе ўсё яшчэ ёсць вось гэтая праблема з разуменнем, што Беларусь гэта не рэжым Лукашэнкі? Ці трэба гэта сапраўды тлумачыць? Так, я якраз да гэтага і падводжу. Разуменне ёсць, але на практыцы, паколькі вось гэта працягвае бушаваць вайна, то гэта разуменне ўсё адно яно не спрацоўвае ў тым плане, што там болей мабільнасці для беларусаў, болей візаў. Ну, тут пытанне такое няпростае і шматслойнае. З аднаго боку, калі казаць пра візы, напрыклад, то Лукашенко ж паскарачаў штаты гэтых амбасадаў, консульстваў, і таму асабліва і няма каму гэтыя візы рабіць. Але гэта чыста тэхнічнае пытанне. Болей складана тое, што у еўрапейскіх краінах, асабліва ў суседніх з Беларусю, пераважае, дамінуе так званая логіка секюрытызацыі. То бок рытарычна яны нібыта разумеюць, што не ўсе беларусы далёка за Лукашэнку, што яны супраць вайны, але пануе думка, што лепей адгарадзіцца, гэту стварыць жалезную заслону і ў прамым і ў пераносным сэнсе, каб меней было аўтобусных рэйсаў, ні пра якія там электрычкі да Вільні таксама гаворкі не ідзе. Дарэчы, паплечніца Бабарыкі Калеснікава сустракалася з Ругінэнэ, з прэм'еркай літоўскай, закідала гэтую ідэю, але, мяркуючы па ўсім, паразумення
там не сустрэла. Так што вось праблема ў тым, што пераважае гэта логіка адгарадзіцца, як некаторыя кажуць, ірвом з кракадзіламі, таму што Беларусь успрымаюць усё ж такі як фактычна частку ваеннай машыны Расіі. І наколькі вось гэта рыторыка, што мы не такія, мы добрыя, пускайце нас у Еўропу і гэтак далей, наколькі яна ў гэтай сітуацыі спрацуе. Калі нейкае будзе замірэнне па ўкраіне, тады, магчыма, глеба для такой вось рыторыкі, для такой апеляцыі да Еўропы яна стане болей цвёрдай. Але на сённяшні дзень мне здаецца, што зноў жа Віктор Бабарыка правільныя кажа тэзы, але як гэта дамагчыся, ён не тлумачыць. Так што будзем сачыць за развіццём сюжэту, сказаўшы А, напэўна, ён павінен сказаць і Б, і В, і далей па алфавіце. Спадар Александр, а калі трошачкі паразважаць, вось яшчэ адзін момант. Віктор Бабарыка кажа пра неабходнасць разарваць прывязку Беларусі да Расіі. Вось адзін з такіх правільных тэзаў, так? Але ці ёсць сёння ў беларускай палітыцы, так, можа, у дэмакратычнай палітыцы, так, рэсурс, які ўсё ж такі мог бы дапамагчы гэта зрабіць? У вас ёсць думкі на гэты конт? Можа, мы падкажам Віктару Дмітровичу, вось, што можна было б зрабіць? Бабарыка, заўважце, абыходзіць пару такіх пытанняў вострых і неадназначных. Ён, як чалавек мудры, дасведчаны, ён паглядзеў, як апяклася на гэтых пытаннях ягоная паплечніца Марыя Калеснікаў. Мы памятаем, яна дала інтэрв'ю, некалькі інтэрв'ю, здзівілася, чаму гэта Еўропа раней за Штаты не пачала размаўляць з Лукашэнкам. Ёй накідалі дастаткова крытыкі і справядлівай, і часткова несправядлівай, але сапраўды тут вось гэта праблема, яна ўпіраецца ў пытанне, што рабіць з гэтым рэжымам. Ціснуць санкцыямі далей? Ну, дык 5 гадоў ціснулі, гэты рэжым лепшым не стаў, ён толькі стаў болей залежным ад Расіі. Іншыя кажуць, што наадварот, трэба старацца адцягнуць ад Расіі, таму выкарыстоўваць нейкае спалучэнне пугі і перніка, вось так, як робяць амерыканцы. Але Еўропа ўжо столькі апякалася на гэтым дыялогу з Лукашэнкам, і залежнасць ягоная ад Масквы стала настолькі катастрафічнай ужо, што няма на сённяшні дзень такіх гульцоў, якія б рызыкнулі зноў увайсці ў гэтую раку, зноў пачаць нейкія гульні з Лукашэнкам. У Еўропе я маю на ўвазе. Амерыканскі трэк, ён працуе, гэта асобная гутарка, і наколькі я ведаю, ёсць такая інсайдерская інфармацыя, што гэты працэс працягвае. Я ўжо трохі пераскокую на гэту тэму, хаця і Бабарыка пра яе казаў. Амерыканцы працягваюць перамовы з Мінскам, і ёсць шанец, што, магчыма, нават у гэтым месяцы мы пабачым на волі новую партыю палітзняволеных. Ну, але гэта ўжо трошкі іншае. Далі бог, каб гэта было, мы ўсе спадзяемся, што так яно і будзе, і што ў людзей будзе выбар, ці застацца ў краіне, ці з'язджаць, калі яны гэтага захочуць. Калі гаварыць пра разрыў залежнасці гэтай ад Масквы, то выглядае, што Лукашенко сёння, наадварот, апынуўся яшчэ мацней уцягнуты ў расійскую геапалітыку. У сваіх тэкстах вы пішаце, што Лукашенко фактычна апынуўся паміж двух агнёў, з аднаго боку Пуцін, з другога Украіна. Дарэчы, спадар Бабарыка, ён таксама казаў, што трэба налажваць вось гэтую новую сувязь паміж Украінай і Беларусю. Я таксама яшчэ не ведаю, ці ёсць у нас гэты рэсурс, наколькі яго шмат. Мы бачым, што в прынцыпе нейкія крокі там ужо робяцца. Дык вось, і як бы Украіна, яна трымае Беларусь у фокусе бяспекі. Маё пытанне, ці сапраўды сёння ў Лукашэнкі ўжо амаль няма магчымасці для геапалітычнага манеўру? Ва ўсякім разе гэта пад вялікім сумневам. І вось, глядзіце,
сюжэт гэты разгледзім, што Трамп нібыта працягнуў руку і такі шанец для Лукашэнкі, вось і гэта рада міру і запрашэнне ў Вашынгтон, калі яго запрашалі ў Вашынгтон. Гэта, здаецца, блакітная мара такая, і трэба абедзвюма рукамі хапацца за гэта. І ухапіўся б Лукашенко, але ж тут вокрык з Масквы пачуўся, і не адзін нават, а некалькі, там і вуснамі Марыі Захаравай, і аднаго з намеснікаў Лаўрова, плюс служба знешняй разведкі России загаварыла пра нейкія падкопы заходнікаў, у тым ліку амерыканцаў, маўляў, мы папярэджваем беларускіх таварышаў. Карацей, Лукашенко рэзка тармазнуў і не паляцеў у Вашынгтон. Ну, там нейкія смешныя былі тлумачэнні. Натуральна, што каню зразумела, так бы мовіць, што гэта проста Кремль яго туды не пусціў. І вось гэты прыклад ён паказвае, што нават амерыканская гульня тут спатыкаецца ў гэтых пытаннях. І гэта таксама, вось калі вяртацца трошкі назад у нашай гутаркі да гэтай тэмы, як быць Еўропе. Я думаю, што паглядзеўшы на гэта, ў Еўропе пачухаюць патыліцу і скажуць, ну, што з гэтай марыянеткай, ці варта з ёй нейкія ладзіць дыялогі, калі ён нічога не вырашае і азіраецца ўвесь час на Маскву. Так што гэта вось вельмі няпростае пытанне, ці ёсць нейкі рэсурс у Лукашэнкі для таго, каб трошкі, ну, груба кажучы, аслабіць хаця б гэты павадок. Вы называеце сітуацыю імперскім капканам, так? Ці усведамляе сам Лукашенко сёння, што ўсё ж такі апынуўся ў гэтай пастцы, ці ён па-ранейшаму лічыць гэта такім вялікім моцным саюзам, так? Вось Пуцін мой сябра, дакладна і назаўсёды, які дае яму нейкія там выгадныя там варыяцыі. Ну, тое, што Лукашенко ў плане рэсурсаў прысмактаўся да Расіі, гэта даўно, і тут альтэрнатывы няма. І, дарэчы, гэта яшчэ адно пытанне, таму што рэфармаваць эканоміку ён не хоча, ён гэтага баіцца, так ён атрымлівае нафту, газ з Расіі, збывае там на расійскім рынку свой тавар, хоць і там уже болей складана становіцца гэта рабіць, але тут болей эканамісты пра гэта распавядуць. І альтэрнатывы няма. І, дарэчы, вось у гэтым плане нават ні амерыканцы, ні Еўропа яму не могуць нешта прапанаваць. Там у 2020 годзе быў эпізод, калі амерыканская нафта пайшла ў Беларусь, там 2 ці 3 танкеры, але ўсё адно ў такіх аб'ёмах, як гэта дае Расія, і па такіх брацкіх, так бы мовіць, коштах ні Еўропа, ні Амерыка прапанаваць не можа. І гэта таксама вялікае пытанне. Дзеля чаго Лукашэнку так ужо рвацца на захад? Дзеля проста нейкіх ідэяў дэмакратыі, дык ён да іх, мякка кажучы, абсалютна раўнадушны. І яго павінен быць прагматычны інтарэс, каб штурхаў яго ў гэты бок. Канешне, ён разумее ўсе небяспекі вось гэтай паступовай страты суверэнітэту, але, па-першае, я думаю, у яго ёсць спадзеў, што вось 30 гадоў я гуляў у гэтую гульню, неяк прапятляю і цяпер. На маё жыццё гэта хопіць. Ну і па-другое, калі ўжо нейкая жорсткая альтэрнатыва, пакуль што тэарэтычная, паўстане перад Лукашэнкам, ці здавацца Еўропе, ці здавацца Маскве, ну дык, здаўшыся Еўропе, ён паедзе ў Гаагу, што яму Павел Латушка рэгулярна абяцае. А здаўшыся Маскве, ён там, ну, гэта, канешне, не найлепшы варыянт будучыні для яго, ну, але як Асад, як Януковіч недзе там на нейкім лецішчы, не самым кепскім пад Масквою, ён можа дажыць свой век. Так што нават калі уявіць сабе такую вось сітуацыю, то выбар Лукашэнкі, напэўна ж, будзе на карысць Масквы. І вось гэта вялікая загваздка, таму што калі б гаворка ішла проста пра калізію самога Лукашэнкі, а ён трапіў як шчупак у нерад сапраўды, ну дык і бог з ім, мякка кажучы. А калі бяда ў тым, што гаворка ідзе пра лёс усёй Беларусі, якую ён скаваў, якую ён груба падмяў пад сябе і цягне вось у гэтую імперскую пастку. Дзякуй. Украіна адкрыта кажа, што Беларусь фактар вайны. Ці можа Кіеў у будучыні неяк разглядаць беларускі кірунак як патэнцыйную пагрозу?
Ну, ён і цяпер, і ўсе гэтыя 4 гады вайны разглядаў менавіта як пагрозу, што і не дзіўна. Мы ж ведаем, што у лютым 22 года менавіта з беларускай тэрыторыі быў першы удар гэтай шырокамаштабнай вайны, спроба бліцкрыгу, які, дзякуй Богу, не ўдаўся. Потым ляцелі вось гэтыя ракеты з беларускай тэрыторыі. Нібыта Лукашенко гэта ўсё прыцішыў, неяк дамовіўся з Пуціным, але вось нядаўна Владимир Зеленскі і іншыя украінскія спікеры загаварылі пра тое, што, аказваецца, на поўдні Беларусі былі гэтыя вось рэтрансляторы, якія дапамагалі дроны расійскія наводзіць на цэлі ва Ўкраіне. Гэта абурыла Кіеў, гэта падштурхнула да болей жорсткай палітыкі ў дачыненні да Мінска. Ну і потым Зеленскі казырнуў тым, што гэтыя рэтрансляторы ўжо выведзены з ладу, што, відаць, нейкая ці дыверсійная група, ці нейкім іншым метадам, але абясшкодзілі вось гэтыя аб'екты. Так што Кіеў паказвае, што ў яго доўгія рукі, цяпер ён меней баіцца Лукашэнкі. І гэта таксама чыннік, які напружвае, я думаю, беларускага аўтакрата. Так што тут, бачыце, і на заходнім вектары ў яго збой у этой гульні з Трампам, і Масква пачала прыкрыкваць і тупаць ножкай, і Кіеў усё болей празрыста намякае, што можа, так бы мовіць, як рускія кажуць, ответка прилетець. Таму і я ўжо не кажу пра тое, што гэтае вось падзення дыктатараў, спачатку Мадура, цяпер забойства іранскага духоўнага лідара Хаменеі, яшчэ трошки раней Сірыя, вось гэты шэраг такіх трагічных у вачах Лукашэнкі лёсаў братоў аўтакратаў, ён таксама, я думаю, яму настрояў не дадае. Дзякую, вялікі. Ну, зразумела, што ўжо калі мы кажам пра сітуацыю ў Іране, пакуль Іран пад ударам, Александр Лукашенко міжволі параўноўвае такую сваю устойлівасць і ці устойлівасць тамтэшняй сістэмы са сваёй устойлівасцю, так? Вось, у Тэгеране, нягледзячы на каласальны ўплыў Рахбара, улада падзеленая паміж некалькімі цэнтрамі сілы і падмацаваная моцнай ідэалогіі, так? Можаце трошкі распавесці, чаму вось гэтыя сістэмы ну, зусім, хоць таксама там аўтарытарныя, так, яны не зусім раўнаважныя, так, што якія мінусы, якія вось мы б назвалі такія моманты не ў плюс Лукашэнкі ў гэтай сітуацыі? Так, як я ўжо згадваў, гэты год увогуле весела пачаўся, у двукосці, безумоўна. І я думаю, што, па-першае, Лукашенко прааналізаваў дэталёва вось гэту спецаперацыю Злучаных Штатаў, калі яны захапілі Мадуру. Гэта было ювелірна зроблена, гэта адрозненне ад расійскай так званай спецыяльнай вайсковай аперацыі. Яны ўсё 5-й год бяруць Кіеў за 3 дні. Дык вось Лукашенко ж не выпадкова пасля гэта зладзіў вось гэту раптоўную праверку войскаў, пачаў тузаць там розныя часткі, прымушаць, каб на турніку падцягваліся. У яго рэфрэн новы з'явіўся, што, маўляў, без фізухі вы ніхто, вас адразу як птушанят падстрэляць у баі. Але пытанне ў тым, вось Лукашенко, ён жа паглядзеў, як пачытаў, я думаю, яму кладуць гэтыя усе раздрукоўкі, якім чынам дзейнічалі амерыканцы, вось гэты спецназ Дельта там у Каракасе. Там і штучны інтэлект быў падключаны, яны ўсе гэтыя сістэмы супрацьпаветранай абароны вырубілі. Дарэчы, над стварэннем гэтай сістэмы ў свой час і Мінск добра пашчыраваў, і ўсё гэта металаломам аказалася ў крытычнай сітуацыі. Потым Трамп хваліўся, што там нейкая сакрэтная зброя, відаць, нейкія хвалі ультрагукавыя, якія уздзейнічалі на ахову Мадуры. Не трэба было нават іх страляць, яны самі падалі на калені, іх ванітавала. І вось уявіце сабе, Лукашенко патрабуе, каб тут на турніку падцягваліся. Ці дапаможа гэта, калі уявіць сабе сітуацыю, што Злучаныя Штаты ці іншая краіна уживаюць вось такую звышсучасную зброю. Ну, іншая рэч, што Трамп, канешне, захопліваць Лукашэнку не будзе, яму 100 гадоў не трэба, але ўвогуле
небяспека такая існуе толькі з процілеглага боку, і вось гэта, я думаю, Лукашенко пралічвае. І я ўжо падбіраюся бліжэй да вашага пытання пра параўнання рэжымаў. Канешне, ён Лукашенко і з мадураўскім рэжымам параўнаў, і я думаю, што не на сваю карысць. Ён падумаў, што там жа фактычна здалі як шкалатару гэтага Мадуру, і Вашынгтон не стаў нават скідаць усю вярхушку ўлады, проста яны паслухмяна і кажуць нават, што і пэўныя грошы там спрацавалі, пачалі выконваць волю Вашынгтона. А вось наколькі адданая беларуская вярхушка асабіста Лукашэнку, калі ўявіць сабе, што Москва, а ва ўяўленнях Москвы яны ж бедныя, як царкоўныя мышы, іх за 3 копейкі можна купіць. І вось ці не будзе такой здрады ў нейкай крытычнай сітуацыі, я думаю, што наконт гэта Лукашенко сур'ёзна задумаўся. І нарэшце, вось, калі такія наўпроставыя паралелі праводзіць паміж іранскім рэжымам і рэжымам Лукашэнкі, то зноў жа тут, мне здаецца, высновы не на ягоную карысць. Таму што, глядзіце, малоцяць, і ўжо не першы раз, летась жа была 12-дзённая вайна, калі Ізраіль там таксама не слаба прайшоўся па гэтай сістэме супрацьпаветранай абароны і па вайсковай гэтай вярхушцы. Цяпер яшчэ болей яе прарэдзілі, забілі самого духоўнага лідара аяталлу Хаменеі, забіваюць тых, хто прыходзіць на пасады замест гэтых загіблых кіраўнікоў, але сістэма працуе. Сістэма працуе, яны агрызаюцца, яны пуляюць гэтымі ракетамі ў адказ, там і ўсе установы працуюць, і мітынгі ў падтрымку улады праходзяць у розных гарадах. То бок вельмі жывучая сістэма, трэба аддаць належнае. А чаму? Таму што вось у некаторых, напэўна, спрошчанае ўяўленне, што там, калі сапраўды тэакраты і гэты вось вярхоўны лідар або рахбар, як яны называюць, то ўсё як у Беларусі прыблізна, што там у адных руках усе функцыі, усе паўнамоцтвы. Але не так насамрэч. Там, вось як вы ўжо заўважылі, размеркаваная паміж рознымі цэнтрамі ўлада. Там ёсць прэзідэнт, і гэта не дэкаратыўны прэзідэнт, фактычна ў яго прэм'ерскія паўнамоцтвы даволі вялікія. Там ёсць спецыяльная структура, якая, дарэчы, усенародна абіраецца. Я хацеў бы яе параўнаць з так званым усебеларускім народным сходам, але ж там без выбараў усё адбываецца, проста спісы Лукашенко зацвярджае і ўсё. А ў Іране усенародным галасаваннем 88 аўтарытэтных такіх святароў мусульманскіх абіраюцца, і вось яны ўжо абіраюць гэта чарговага вярхоўнага лідара. І могуць яго зняць, дарэчы. Парламент там даволі моцны, таксама не кішэнны парламент, і там за гэтыя крэслы ідзе рэальная барацьба, як і за крэсла прэзідэнта краіны. Там рэальная канкурэнцыя. Канешне, ёсць фільтры адпаведныя, і там нейкіх вялікіх рэфарматараў не дапусцяць, але ў прынцыпе гэта не так анекдатычна і парадыйна выглядае, як у Беларусі пры рэжыме Лукашэнкі. Так што ў гэтым плане, ну і вось яшчэ вы згадалі ідэалогія. Сапраўды, гэта тэакратыя, гэта краіна, дзе моцныя пазіцыі менавіта ісламу, і нават прысутнічае моцны такі момант рэлігійнага фанатызму. Там, канешне, грамадства неаднароднае, яно падзеленае. Мы ведаем, што нядаўна былі супраць улады вялікія выступы, але і на гэтыя мітынгі ў падтрымку рэжыму выходзіць немала людзей, і відавочна, што не толькі па разнарадцы. Там гэта апалчэнне, басіджы, так званыя цітушкі, іначай кажучы, узброеныя, якія здушваюць таксама гэтыя пратэсты. Дарэчы, ёсць паралельнае войска нават, вось гэты корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі, і гэта як бы другая армія. Вось калі ўявіць сабе сітуацыю, што звычайная, так бы мовіць, армія перастае слухацца вышэйшага кіраўніка, што яны нават там нейкую змову рыхтуюць, то паралельная гэтая структура, якая непасрэдна рахбару падпарадкоўваецца, гэта такі страховачны механізм. Ну, не буду тут чытаць цэлую лекцыю, калі што вы можаце запрасіць, напрыклад, шаноўную Розу Турарбекаву, якая спецыялізуецца па гэтым рэгіёне, і яна ў вас выступае рэгулярна, яна значна болей кампетэнтная
кампетэнтна і шырока можа пра гэта расказаць, але я думаю, нават таго, што я вось некалькімі рысамі акрэсліў, дастаткова, каб зразумець, наколькі розныя сістэмы. У Беларусі Лукашенко ўсё замкнуў пад сябе, усе функцыі падмяў. Тут няма палітычнага класу, няма фактычна, ён жа сказаў некалі, у Беларусі павінен быць адзін палітык. Ну, ён гэта дамогся. І таму, калі ўявіць сабе сітуацыю, калі не можа ён па той ці іншай прычыне выконваць свае абавязкі, то ўсё, сістэма можа папаўсці, бо яна трымаецца фактычна на адным цвіку, на ягонай персанальнай уладзе, на ягонай сапраўды тэрмаядернай волі да гэтай улады, але калі выдраць гэты цвік, то сістэма можа хутка пасыпацца. І я думаю, што вось цяпер Лукашенко асэнсоўвае, што ён сам сябе і ў гэтую пастку загнаў. Спадар Александр, вы добра прывялі такі прыклад і такая метафора, да, што сістэма Лукашенко сапраўды трымаецца на адным цвіку. А давайте трошечки подумаем, да, што можа стаць вось такой таким гэтым вось цвіком, так, у праблемнай крызіснай сітуацыі, каб, напрыклад, сілавікі, якія яго вось абараняюць шмат гадоў, якім ён кідае там нейкія падачкі, ну, взялі і больш не сталі яго падтрымліваць. Па-першае, вядома ж, і гэта бачна няўзброеным вокам, што вялікая частка сілавікоў, у іх прамаскоўскія мазгі. Яны гэта не ўтойваюць, там у кабінетах у іх вісяць расійскія сцягі, вісяць партрэты Пуціна. Ды і па выказваннях бачна, што для іх як мінімум два шэфы ёсць. Адзін у Драздах, а другі у Маскве. І калі ўявіць сабе нейкую сітуацыю, пакуль што Пуціна Лукашенко па вялікім рахунку задавальняе. Але не выпадкова, вось я згадваў гэту заяву службы знешняй выведкі Расіі, там раптам яны заклапаціліся 2030 годам. Яшчэ да халеры часу, 4 гады тут, невядома, што з гэтай вайной ва Ўкраіне будзе, што ўвогуле будзе з суверэнітэтам Беларусі. А яны ўжо бядуюць, што нейкія злыя цёмныя сілы могуць замахнуцца на, як яны кажуць, канстытуцыйны лад у Беларусі. І ў мяне вось такое ўражанне, што тут гэтыя расійскія выведнікі, яны прагаворваюць нейкі сцэнар, які ў іх у саміх ужо ёсць у галаве. Я гэта называю умоўна беларускі гляевіц. Вось уявім сабе гэту сітуацыю. Выбары сапраўды момант такой кульмінацыі. Магчыма, калі ў Лукашэнкі будзе не зусім добра ці зусім нядобра са здароўем, то ён захоча на гэтых выбарах правесці транзіт улады. І мне здаецца, што ён схільны да дынастычнага варыянту на карысць свайго Колі, які тады ўжо узмужнее, стане старэйшым, ці, можа, Віктара, у якога ў кулаку сілавыя структуры, спецслужбы беларускія. Па-ранейшаму, хоць ён афіцыйна ўжо і не памочнік прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы, але сувязі гэтыя, я думаю, засталіся. А Маскве можа не спадабацца гэты варыянт, таму што гэта ўсё ж такі людзі з сям'і са сваімі інтарэсамі, з назапашанымі багаццямі, а Маскве патрэбна 100% марыянетка. І вось чаму я кажу пра беларускі гляевіц, тое, што яны прыпісваюць нейкім там экстрэмістам, тэрарыстам, гэта можа іхнымі ж рукамі быць зроблена, як некалі Гітлер для нападу на Польшу сам стварыў вось гэты інцыдэнт у Гляевіцы. То бок нейкі напад незразумелых людзей, напрыклад, на базу, дзе захоўваюцца ядзерныя боегалоўкі расійскія. І тады нібыта ёсць поўная падстава легальная, напісвалі шмат гэтых дамоваў аб узаемным забеспячэнні бяспекі саюзнай дзяржавы, так званай. І расійскія войскі ўваходзяць у Беларусь, каб уратаваць ад гэтых тэрарыстаў, нейкіх ілюзорных, надуманых, сваю зброю. А насамрэч, каб забяспечыць тут прыход да ўлады сваёй марыянеткі. Вось такі варыянт цалкам можа быць, і ў гэтых умовах я зусім не
упэўнены, што гэтыя генералы з прамаскоўскімі мазгамі будуць класціся на амбразуру, будуць ахвяраваць сабой, каб старога гэтага аўтакрата абараніць. Найхутчэй, што у Масквы знойдуцца вагары, каб і пераканаць іх, і падмазаць, калі трэба, каб яны спрыялі вось гэтаму менавіта маскоўскаму сцэнару. І тут з'яўляецца яшчэ адзін гулец. Сёння мы не шмат размаўлялі пра гэта. Злучаныя Штаты. Дональд Трамп ужо дэманструе жорсткасць у адносінах да рэжымаў, якія лічацца саюзнікамі Лукашэнкі. Мы ўжо трошкі гэта агучылі, але ўсё ж такі, ці могуць удары па саюзніках Лукашэнкі, такіх як Мадура альбо іранскі рэжым, успрымацца менавіта ў Мінску як сігнал? Натуральна. Ну, не ў прамым сэнсе. Я ўжо сказаў, што свой спецназ сюды для выкрадання Лукашэнкі Трамп не будзе пасылаць. Па-першае, на што яму Лукашэнка? Але ці баіцца Лукашэнка такога сцэнарая? Ці думае ён пра гэта? Я разумею гэта пытанне. То бок, выкрадаць Лукашэнку Трамп, канешне, не будзе, таму што ў венесуэльскім выпадку там яго нафта цікавіла, дарэчы, як і ў іранскім, там нафтавы інтарэс не апошнюю ролю таксама грае, ну, але гэта апошняя асобная тэма, я не буду ў яе паглыбляцца. А вяртаючыся да вашага пытання, трэба сказаць, што, па-першае, Лукашенко лішні раз пераконваецца, што ў Трампа вельмі круты нораў і што з ім лепей не жартаваць. Таму што з іранцамі ж таксама амерыканская дэлегацыя да апошняга вяла перамовы ў Жэневе. Але потым Трамп вырашыў, што там прагрэсу няма, што яны водзяць за нос. Хоць гэта, магчыма, была зачэпка, насамрэч гэта ж аперацыя некалькі месяцаў супольна з Ізраілем рыхтавалася. І вось учора перамовы, а сёння ўжо малоцяць па гэтым Тэгеране, і там у пух разлятаюцца гэтыя рэзідэнцыі. То бок, гэта для Лукашэнкі месадж, што з Трампам лепей не жартаваць. А Лукашенка ж вядзе свае справы. Наколькі я ведаю, я ўжо трошкі пра гэта казаў, працягваюцца закулісныя перамовы пра вызваленне чарговай партыі закладнікаў. І Лукашенко тут, яму і хочацца і коліцца. Хочацца вытаргаваць паболей, там новыя санкцыі, там яшчэ нейкія, ўжо падораных запінак яму малавата, патрэбна болей і знакаў увагі, і эканамічных нейкіх паслабленняў. І Лукашенко, як вядома, вельмі такі упарты, цяжкі гандляр у гэтым плане. Але з іншага боку, пераціснуць, занадта заломваць цэну, гэта небяспечна, таму што Трамп можа раззлавацца і нашкодзіць Лукашенку, ва ўсякім разе, ён так ці іначай можа. Так што, я думаю, тут няма ліха без дабра, ў тым плане, што гэта можа падштурхнуць Лукашенку да большай згаворлівасці. Ну і асобны сюжэт, гэта калійны актыў, які Лукашенко прапанаваў амерыканцам там за 3 мільярды долараў, не трынежын. Дык вось невядома, пакуль не бачна сімптомаў, ці зацікавіліся гэтым у Вашынгтоне, але калі зацікавіцца, то таксама яго могуць прыціснуць, і той жа Трамп скажа, давай за 1 мільярд, а не за 3. Таксама вельмі рызыкоўна тут яго злаваць. Так што ў гэтым плане Лукашенко, я думаю, тое-сёе сабе на вуз наматаў, і ён разумее, што з Трампам трэба трымаць вуха востра, як той кажа. Ну і плюс да ўсяго, ён яшчэ, я думаю, у прынцыпе разумее, што свет становіцца непрадказальны, і вось Трамп, ён хоць сам невялікі дэмакрат, але калі з ім, калі ён не па-добраму, так бы мовіць, з нейкім там дыктатарам не можа вырашыць справы, то ён ідзе на вельмі, мякка кажучы, неардынарныя крокі. І я думаю, што гэта Лукашенко таксама напружвае. Калі глядзець на ўсё разам, ціск Расіі, фактар Украіны, новыя геапалітычныя канфлікты, наколькі сёння ўсё ж такі ўстойлівая ці неўстойлівая сістэма Лукашэнкі?
Яна не тое, што хістаецца, гэта было б няпраўда, ілюзіяй пра гэта казаць, але яе ўстойлівасць вельмі спецыфічная. Яна завязана на Маскву, на Расію, на яе, па-першае, ядзерны парасон, калі казаць пра асабістую бяспеку Лукашэнкі. Для Трампа гэта пуцінская тэрыторыя, зона інтарэсаў Крамля, і таму ён сюды не сунецца наводзіць свае парадкі. Пакуль што, ва ўсякім разе. Так што вось гэта адна апора ўстойлівасці. Ну і па-другое, Расія ж сілкуе беларускую эканоміку. Хай цяпер ужо гэта не так добра, як раней, і Лукашенко ўжо на гэта скардзіцца, але альтэрнатывы для яго няма. І пару нейкіх мільярдаў Масква, нягледзячы на свае дэфіцыты і нарастаючыя праблемы, заўжды знойдзе. Таму тут, калі падсумоўваць, многае ўпіраецца ў той рэсурс устойлівасці, які мае пуцінскі рэжым. А ён таксама ўсё ж такі не бясконцы. Ну і другое, пра што я ўжо казаў, спецыфіка персаналісцкага рэжыму. То бок, сёння многае ў Беларусі трымаецца менавіта на палітычнай волі Лукашэнкі. Ён усё трымае ў гэтых жалезных абцугах. Але ўнутры сістэмы таксама ёсць, я не толькі пра шараговых грамадзян, якім гэта Катрынка ўжо 30гадовая даўно надакучыла, але і пра людзей у наменклатуры, якім таксама абрыдла ўжо гэта сістэма, калгасная сістэма кіравання. Яны ж таксама хочуць і нешта прыватызаваць, і каб дзеці іх у Еўропу ездзілі, вучыліся там і гэтак далей. Нармальныя такія наменклатурныя мары. Таму, калі ўявіць сабе сітуацыю, што Лукашэнка, вось гэты цвік нейкім чынам так ці іначай вышмаргнуць, ці сам ён выпадзе пад уплывам біялагічных прычын, то тут магчымы варыянты, так бы мовіць. Не тое, што назаўтра тут расквітнее дэмакратыя, але тады болей рэальным становіцца і варыянт вось таго нацыянальнага дыялогу, пачатку хаця б нацыянальнага дыялогу, пра які кажуць дэмакратычныя сілы. Таму што новыя кіраўнікі Беларусі, ну, калі не накладзе лапу Масква, гэта небяспека застаецца. Але пры лепшым сцэнарыі, канешне, любы новы кіраўнік, у якога няма такога грузу злачынстваў, такой нерукапаціскальнасці, ён будзе спрабаваць з захадам навесці нейкія прагматычныя дачыненні. Дзякую вялікі. Я думаю, што на такой аптымістычнай ноце мы скончым сённяшнюю нашу размову. На жаль, час наш выйшаў. Я нагадаю, што сёння ў эфіры Еўрарады быў палітычны аналітык інфармагенцтва «Позірк» спадар Александр Класкоўскі. Дзякуй вам, што знайшлі час для нас. Спадар Александр, мы гаварылі пра выступленне Віктара Бабарыкі ў Еўрапарламенце, пра геапалітычную пастку Лукашэнкі, пра тое, якія сігналы для Мінска могуць ісці з падзеі вакол Ірана. Для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Дзякуй. Дзякуй вам таксама.